Архіўных фондах Віцебскага гістарычнага музея знойдзены цікавыя дакументы. Сярод іх ёсць некалькі пісьмаў Суворова і Кутузова. Самай цікавай знаходкай апошняга часу з'яўляецца мініяцюрная кніжачка ўсіх паэм Пушкіна, надрукаваная ў 1890 годзе. Яе размер 30 на 18 мм, не больш паштовай маркі. Чытаць яе можна толькі пры дапамозе лупы.